Усім прывітанне, для вас працуе Зміцер Лукашук, і на гэтым апошнім тыдні адыходзячага года мы працягваем не толькі абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі, але і падводзіць вынікі гэтага 2020 года. Зараз са мной на сувязі дарадца Святланы Ціхановскай па міжнародных пытаннях Франак Вячорка. Добрый дзень, Франак. Добрый день. Франак, ці будзем падводзіць вынікі, ці абмяркуем апошнія надзённыя і актуальныя падзеі, што паспеў зрабіць офіс Святланы Ціхановскай і сама Святлана Ціхановская апошнімі днямі, пакуль мы тут не бачыліся і не чуліся. З чаго пачнем? Можа, вынікі году пачнем, а потым пераскочым на канкрэтныя і надзённыя. Ну давай, тады вынікі года. Безумоўна, казаць пра увесь год датычна офіса Святланы Ціхановскай і Святланы Ціхановскай яе дзейнасці і тваёй дзейнасці як дарадцы па міжнародных пытаннях не выпадае. Тым не менш, такое адчуванне, што вось гэты год пачаўся дзесьці з сярэдзіны, як мінімум, жыць пачалі гэтым годам. Таму ўсё ж такі давай падводзім, якія для цябе, ты, можа быць, уже сядзеў, падводзіў нейкія для сябе вынікі, з чым ты выйдзеш і скажаш, там, падняўшы келіх шампанскага ў навагоднюю ноч, мы, і давай далей. Мы, як народ, прайшлі за 6-9 месяцаў той шлях, які нацыі праходзяць дзесяцігоддзямі, а можа быць, нават стагоддзя. Мы, па-першае, самаарганізаваліся. Калі была пандэмія у весну, першая хваля, менавіта беларусы, а не ўлада, дапамагалі лекарам, ратавалі жыцці. І гэта было такое нараджэнне салідарнасці ўнутры самого грамадства. Потым мы адкрылі самі для сябе, што прыхільнікаў перамену нашмат болей, чым прыхільнікаў статуса-кво і прыхільнікаў Лукашэнкі. І раптам мы пачулі новыя імёны ў беларускай палітыцы. Вы таксама памятаеце, як усіх здзівіла вылучэнне і Бабарыкі, і Цапкалы, і многіх іншых новых лідараў. Мы для сябе адкрылі вось гэтыя новыя формы пратэсту, і гэта не сцягі на вокнах былі, гэта былі чэргі. Стаянне ў чарзе гэта было таксама спосаб выказаць свой недавер, нязгоду з уладай, з хамствам, з бесчалавечнасцю. Потым, калі ўжо пачалася выбарчая кампанія, з'явілася троіца, мы рэальна паднялі рэгіёны. Мы пабачылі, што чырвона-белы сцяг вяртаецца без ніякага наказу зверху, вяртаецца на мітынгі, шэсці і канцэрты. Людзі пачалі крэатывіць, выдумляць, нават калі ўсе лідары былі ў турмах, і самаарганізоўвацца на маршы. І калі адбылося тое, што адбылося ў жніўні, ўсе крэсцінскія катаванні, стогны, выплыла праўда пра тое, што адбывалася ў міліцыях і ў турмах, людзі пачалі і збіраць доказы, сведчанні, і дапамагаць параненым, пабітым, асуджаным. Гэта вось тое, што робіць грамадзянскую супольнасць моцнай. Гэта здольнасць дапамагчы самім сабе ў крытычны складаны час. І цяпер тое, што мы бачым зараз, працяг этой кампаніі, магчыма, другая фаза выбарчай кампаніі, гэта мы працуем з усім новым грамадствам, з усім новымі людзьмі, з усім новым узроўнем самаарганізацыі. І таму у мяне няма ніякіх сумневаў што да нашай хуткай перамогі. Пакуль што ты падводзіў, так бы мовіць, вынікі жыцця беларускага грамадства, беларусаў, Беларусі, а вынікі працы офіса Святланы Ціхановскай, можа быць, свае асабістыя вынікі працы на пасадзе, калі это можна назваць пасадай, дарадцы па міжнародных пытаннях. Жыццё Святланы Ціхановскай можна таксама падзяліць на дапалітычнае, да таго, як яна падала дакументы. Потым у яе была выбарчая кампанія, калі ўсе сілы аб'ядналіся. І я да той часткі кампаніі не маю дачынення. Калі яны ездзілі па рэгіёнах, калі Вераніка Цапкала і Маша Калеснікава пры падтрымцы ўсіх штабоў праводзілі ашаламляльныя, неверагодныя акцыі і проста здзівілі і Беларусі ўвесь свет.
І трэці этап гэта ўжо паслявыбарчы этап, калі я далучыўся і ўжо з'явіўся паўнацэнны штаб палітычны, і безумоўна вялізны акцэнт маёй працы быў на міжнародцы, каб тыя дасягненні, тыя поспехі беларускага народу зафіксаваць і каб дабіцца непрызнання Лукашэнкі. Таму галоўнай заслугай Святланы найперш усёй каманды я лічу тое, што Лукашенко цяпер не рукапаціскальны, яго ніхто не спрымае ўсур'ёз, яму абрэзалі пупавіну. Цяпер усе міжнародныя арганізацыі прыпынілі супрацу з лукашэнкаўскімі установамі і прызнанне новай рэальнасці. Заўважце, што амаль усе заходнія еўрапейскія краіны не толькі не прызнаюць Лукашэнку, але яны прызнаюць існаванне новай большасці. І за Святланай Ціханаўскай сустракаюцца як з дзяржаўным лідарам, што таксама вялізная заслуга ўсёй каманды і ўсіх беларусаў. Я думаю, што ў гэтай звязцы Святлана Ціханаўская як прадстаўніца Беларусі, як сімвал і лідар гэтай рэвалюцыі, у звязцы з гэтай самаарганізацыяй і героямі на месцах, дваровымі ініцыятывамі, чатамі, страйкуючымі рабочымі. Гэта і ёсць задатак і гарантыя нашага поспеху і прычына, ў рэшце рэшт, тых дасягненняў, якія мы маем. Шкада, не прагучалі лічбы, якія павінны былі б прагучаць, што за 4 ці за 5 месяцаў Святлана Ціханаўская сустрэлася з такой-то колькасцю лідараў розных краінаў. Гэта у 2, 3, 5 разоў больш, чым Лукашенко сустрэўся за 26 гадоў свайго кіравання. Такіх лічбаў не збіралі, не падводзілі такого выніку? Збіралі. Святлана Ціханаўская сустрэлася з 13 лідарамі дзяржаваў, плюс з кіраўнікамі Еўразвязу, і прэзідэнтам Еўракамісіі, і прэзідэнтам Еўрапарламенту, і з кіраўніцтвам Еўрапейскай рады. Яна наведала 10 замежных дзяржаваў, дзе таксама адбыліся сустрэчы на найвышэйшым узроўні, і гэта сапраўды больш, чым Лукашенко наведаў за 10 гадоў. Сапраўды, у Лукашэнкі геаграфія трошкі іншая, ён ездзіць звычайна на ўсход, ён ездзіць на поўдзень, але той прарыў, які Святлана Ціханаўская зрабіла на захадзе, Беларусь ніколі не бачыла. І зноў жа, гэта не толькі заслуга Святланы ці каманды, але гэта заслуга найперш беларусаў, якія кожны дзень выходзілі на пратэсты. Ну і я думаю, што гэта не канец, што зараз Еўразвяз, заходнія дзяржавы, Канада, ЗША сімпатызуюць беларусам, але задача на Новы год павінна быць, каб беларускую пазіцыю падтрымалі і іншыя краіны, такія як Японія, магчыма, нават Кітай, Ізраіль, тыя дзяржавы, якія звычайна не бяруць, не займаюць актыўнай пазіцыі па палітычнай сітуацыі ў Беларусі. Давай гэтую тэму яшчэ міжнародную закранем, паколькі ты ўсё ж такі дарацца па міжнародных пытаннях, але міжнародныя пытанні гэта не толькі заходні вектар. Усходні вектар, наколькі ён для цябе асабіста і для офіса, і для Святланы Ціханаўскай цікавы, і што рабілі на тым накірунку, калі нам ввогуле трэба нешта на тым накірунку рабіць? Пачынаючы ад верасня і ад першай сустрэчы з Эмануэлем Макронам была гаворка, каб стварыць перамоўную групу па Беларусі альбо перамоўную пляцоўку. І называлася некалькі фарматаў, і ўсе гэтыя фарматы прадугледжваюць удзел як заходніх дзяржаваў, так і Расіі. Пасля сустрэчы ў Вільні з Макронам, Макрон званіў Пуціну, тады яны не дамовіліся. Потым з Пуцінам гаварыла і Меркель у справе Беларусі. Адразу пасля сустрэчы з Святланай Курц званіў Пуціну. Яны абмяркоўвалі розныя камбінацыі. Гэта мог быць нармандскі фармат, гэта мог быць будапэстскі фармат. Тут залежыць, якія групы краінаў удзельнічаюць у вырашэнні крызісу. Але выглядала, што ні Масква, ні, само сабой, рэжым Лукашэнкі не быў гатовы тады ні да якіх перамоваў, ні ў якай форме. Магчыма, замала ціску, магчыма, зарана. Але мы павінны працягваць настойваць на тым, каб гэты дыялог ўсё ж адбыўся. У Расіі не было яснай лініі і не было яснага разумення, што адбываецца ў Беларусі. Яны ад самага пачатку занялі пазіцыю вычэквання, падтрымлівалі Лукашэнку, але вельмі скупа. Гэтыя 1,5 мільярда, зараз мільярд. Гэта не тыя грошы, якія дапамогуць Лукашэнку ўтрымацца на плаву доўгі час. І толькі цяпер яны пачынаюць вымацоўваць той сцэнар, які б задаволіў Маскву.
І калі яны будуць гатовыя са сваім варыянтам, са сваёй прапановай, толькі тады, я думаю, і Масква пагодзіцца на нейкія перамовы з французамі, немцамі, магчыма, амерыканцамі, і вымусіць, у тым ліку, рэжым Лукашэнкі. Рэжым Лукашэнкі пойдзе на перамовы роўна ў той дзень, як яго змусіць да гэтага Крэмль. Як ты лічыш, ці няма у гэтай вот адсутнасці, так бы мовіць, пазіцыі з боку Масквы, з боку Крамля, няма яе таму, што у Крамля ёсць вось гэты план свой Б, як тут захаваць ці ўзмацніць свой уплыў на Беларусь там без Лукашэнкі і гэтак далей. Вось той план, які нам нібыта злілі, які інсайдерскую інфармацыю праз той жа самы інсайдер. От як ты ставішся да ўсёй гэтай інфармацыі? У Расіі заўжды была падобная палітыка ў дачыненні да суседзяў, да постсавецкіх краінаў. Ім важна было з аднаго боку будаваць прыязныя сяброўскія адносіны, з іншага боку утрымліваць кантроль над эканомікай ці палітыкай. Паглядзіце армянскую рэвалюцыю. Яны таксама яе не падтрымлівалі, не прызнавалі, але потым, калі яны зразумелі, што гэта воля народа і не прызнаваць вынікі рэвалюцыі, калі Пашынян тады перамог, грае супраць іх. І яны тады прынялі гэтую рэвалюцыю. Тое самае ў Малдове, калі яны пабачылі, што бальшыня малдаван прагаласавала за Маю Санду, яны адпусцілі, але само сабой яны будуць шукаць нейкія спосабы ўзаемадзеяння альбо дамаўляцца про тое, каб гэты расійскі ўплыў заставаўся і каб Прыднястроўе заставалася Прыднястроўем. Тое самае ў Беларусі. Проста вось гэтага сцэнару свайго ўласнага яны пакуль што не выпрацавалі. Гэтыя пляны і публікацыі, якія зліваюць праз інсайдер, гэта не сур'ёзна. Гэта хутчэй выглядае як пітчынг. Гэта выглядае як прарасійскія арганізацыі ў Беларусі ці асобныя энтузіясты запаўняюць заявку «Я хочу быць прарасійскай партыяй» і дасылаюць гэтую заявку ў Маскву, маўляў, падтрымайце мяне. Я бачу гэта менавіта так. Я думаю, што такіх усплываў, зліваў будзе дзесяткі і сотні. Просто трэба быць да гэтага гатовымі. Але гэта выглядае слабенька, як на нейкую паўнацэнную, вялікую, выпрацаваную стратэгію Крамля ў дачыненні да Беларусі. Але пагадзіся, ўсё ж такі прыхільнікаў, скажем так, сяброўства ці збліжэння з Расіяй, прычым тых прыхільнікаў, якія супраць Лукашэнкі, іх дастаткова шмат у Беларусі. Прыхільнікаў збліжэння з Расіяй? Да. Вот яны супраць Лукашэнкі, але яны за сяброўства і, можа быць, збліжэнне з Расіяй. Ёсць і такія. Ёсць. Я вам скажу, што такія ёсць нават сярод маіх знаёмых. Такіх было шмат і на кожным маршы, і на кожнай акцыі пратэсту, і ў кожным чаціку, і ў тэлеграм-групе, і ў дваровых супольнасцях. Яны нікуды не дзенуцца, гэтыя людзі. Іх колькасць большая нават, чым прыхільнікаў збліжэння з еўразвязам. Сапраўды нам не трэба жыць у бурбалцы Фейсбука, дзе здаецца, што все такія дасведчаныя, адукаваныя, інтэлігентныя, празаходнія. Не, людзі вельмі розныя ў Беларусі. Гэтая рэвалюцыя, яна аб'яднала і прарасійскіх, і праеўрапейскіх. І таму менавіта вось у гэты момант цяпер, калі вельмі важна мець большы супраць Лукашэнкі, не шукаць тое, што дзеліць, а шукаць тое, што аб'ядноўвае. Таму, калі зараз Святлане Ціханаўскай давядзецца заяўляць альбо выбіраць паміж захадам і Расіяй, гэта толькі расколе і пашкодзіць нашай рэвалюцыі, ніякім чынам не дапаможа. Нам трэба ўсё-такі працягваць настойваць на сваім, не гаварыць пра нейкія геапалітычныя арыентацыі і каштоўнасці, не гаварыць нават пра канстытуцыйныя змены, таму што гэта ўсё тэмы, якія дзеляць. А шукаць тое, што нас аб'ядноўвае. Аб'ядноўвае цяпер усіх што? Гэта жаданне новых выбараў, гэта жаданне ўзнавіць справядлівасць у краіне, прыцягнуць да судоў вінаватых у катаваннях, вярнуць чалавечнасць і годнасць у грамадства. Вось гэтыя каштоўнасці аб'ядноўваюць, і таму на іх і Святлане, і ўсім палітыкам цяпер трэба рабіць акцэнт. Выглядае так, што да, цяпер трэба вырашаць адно пытанне, а ўсе праблемы і пытанні, якія ўзнікаюць пасля, будзем вырашаць і пасля і ставіцца да іх так. Добра, тады да пытання санкцый.
наколькі вот я разумею, сачу за рыторыкай, ўсё ж таки Святлана Ціхановская звяртаецца да лідараў розных краінаў з тым, каб яны узмацнілі санкцыі. Ці будзе ўсё ж таки працяг і які, на твой погляд, ну, ўсё ж таки карысць, не карысць, тут можа неправільнае слово, а наколькі ўздзеянне на рэжым Лукашэнкі маюць санкцыі? Санкцыі гэта важна, але нашмат важней гэта аказаць дапамогу беларускаму грамадству, рэпрэсаваным, параненым, тым, хто церпіць, праваабарончым арганізацыямі, медыям. Санкцыі гэта інструмент стрымлівання, і пагроза санкцыяў нашмат мацнейшая часам, мацнейшая за іх выкананне. Задача тых санкцыяў, якія разглядаюцца ў еўрапарламенце, у еўраструктурах, у ЗША цяпер, у іх задача вельмі канкрэтная спыніць гвалт. Задача санкцыяў паўсектаральных, як мы іх называем, супраць канкрэтных прадпрыемстваў, буйных дзяржаўных бюджэтатворчых прадпрыемстваў, гэта спыніць рэпрэсіі супраць рабочых. Усе санкцыі не проста каб пакараць Лукашэнку за тое, што ён такі нехарош, а задача гэта канкрэтна процідзейнічаць канкрэтным аўтарытарным метадам рэжыму. І цяпер вось гэтыя індывідуальныя санкцыі, яны павінны паслужыць папераджальным сігналам суддзям, сілавікам, пракурорам, якія вагаюцца, ці трэба ім браць удзел у злачынствах. Задача сектаральных санкцыяў это паказаць прадпрыемствам буйным, Беларуськалі, Гродна-Азот, ЗКТ і так далей, што за кожнага звольненага рабочага будуць наступствы. І санкцыі пакуль што не спрацавалі, але зойме 3-4 месяцы, калі мы адчуем рэальны эфект. Наколькі ўсё ж такі санкцыі, нават персанальныя санкцыі, яны, ну, скажем так, страшныя для пэўных асобаў, у якіх, ну, нельга ж разлічваць на тое, што там у суддзі там, ці у старшыні выбарчай камісіі у яго ёсць рахункі недзе там у швейцарскім банке, якія вот зараз яму заблакуюць, што ён ездзіць адпачываць куды-нибудь во Францию, в Италию, и он с таким же поспехом поедет отпочивать там Турцию, Египет, коли уже там хочется. А тут санкции не особливо, как бы так сказать, уплывают на гэтыя планы. Плюс мы памятаем, ну, может быть, зараз ситуация изменилась, але яшчэ там год, 2-3 тому гэта было як вот я ў спісе неўязных у Евросоюз. Гэта як такі паказчык такі самаадданасці рэжыму і праява сваёй такой прыхільнасці. Зараз змянілася нешта. Вот што гэтыя санкцыі мяняюць для шараговых людзей? Ніхто не хоча быць па баку прайграўшага, па баку лузераў. І людзі ўсё больш разумеюць, адчуваюць, асабліва тыя, хто ў сістэме, што Лукашенка губляе падтрымку, што яму няшмат засталося. І таму з'яўленне і асацыяцыя з гэтымі чорнымі спісамі і з рэжымам Лукашэнкі, яна не з'яўляецца тым ганаровым знакам, якая, магчыма, для некаторых сілавікоў і чыноўнікаў была 10-15 год таму назад. Зараз, хутчэй, гэта метка, чорная метка, якая застанецца ў гэтага чалавека назаўжды, да якой потым будуць чапляцца, якая потым будзе ўсплываць у судах, пры абмеркаванні нейкіх люстрацыйных законаў. Гэта адаб'ецца на сям'і гэтых людзей. Таму людзі зараз пачынаюць думаць не толькі пра дзень сённяшні, але і пра будучыню. Такіх фанатыкаў, якія будуць з Лукашэнкам да канца, як тыя мапаўцы на рубежах, ці як Эйсман, ці як там Баскаў, ці хто там яшчэ з нашых азаронак, такіх фанатыкаў не так шмат. Сапраўды яны будуць сказаць: о, я трапіў у санкцыі, гэтым ганаруся. Але калі падсанкцыйныя спісы, ці еўрапейскі акт Магніцкага, ці у гэтыя новую заканадаўчую, ці пад новы акт аб дэмакратыі у Беларусі, прынятыя ЗША, будуць трапляць шараговыя людзі, ці чыноўнікі, пракуроры сярэдняга звяна, гэта ўжо будзе вельмі моцным стымулам не рабіць. Але вельмі важна, каб это было не толькі візавыя абмежаванні, але каб туды траплялі і фінансавыя абмежаванні, каб людзі не маглі рахунак у банку адкрыць, каб іхнія картачкі не працавалі, напрыклад. Калі гэта будзе сапраўды абмежаванні не толькі падарожныя, але і фінансавыя, то тады гэта будзе працаваць нашмат мацней.
Франак, але вось сапраўды два моманта. Першае, безумоўна, вот вся гісторыя санкцый адносна кіраўніцтва Беларусі показывают, что не поддаецца, так бы мовіць, Лукашенко на вось усе гэтыя санкцыі. Яны, як ён кажа, там не прымусяць яго стаць на калені. Але ці не прымусяць яны ўсё ж такі яго пайсці, падацца ў абдымкі да Крамля? Ён і так ужо ў абдымках Крамля вельмі глыбока, і ніхто з тых абдымкаў яго не збіраецца адпускаць. Я думаю, што больш, чым цяпер, уявіць цяжка гэтыя абдымкі. Я думаю, што і ў Крамля не надта прыемна ўжо гэтыя абдымкі. Ўжо не так надта прыемна Крамлю працягваць абдымаць там рэжыме Лукашэнку і ўсіх яго памагатых. У іх таксама свае складаныя адносіны. У Крамлі таксама шукаюць альтэрнатыву Лукашэнку. Я думаю, што сілавікі застаюцца лаяльныя Лукашэнку роўна да таго моманту, пакуль у іх ёсць шлях адыходу менавіта ў Расію. Як толькі публічна Лукашенко згубіць падтрымку Крамля, сілавікі вельмі хутка пачнуць перабягаць. Таму што цяпер яны разумеюць, што нават у самы крытычны момант, калі Лукашенко падзе, яны заўжды могуць, як тыя беркутаўцы ва ўкраіне, уцекчы праз мяжу на ўсход. Калі гэты калідор закрыецца, яны пачнуць вельмі хутка мяняць сваю пазіцыю, перафарбоўвацца і уступаць у байпол, які знаходзіцца ў Варшаве. Дмітрий Метла піша: памылкова думаць, што пытанні таго, што будзе пасля Лукашэнкі, зараз не стаяць на першым плане. Гэта акурат і мае значэнне для тых, хто ў сістэме. Вось ці ўсё ж такі згодны і ці распрацоўваюцца нейкія такія праекты таго, што будзе пасля Лукашэнкі, каб супакоіць ці там даць нейкі шанс, надзею, ці падштурхнуць да пэўных рашэнняў тых, хто зараз у сістэме? Цалкам згодна, гэта мае значэнне і іх хвалюе. Хвалюе не толькі людзей у сістэме, хвалюе тых беларусаў, якія хадзілі на выбары ці не хадзілі на выбары. Ім трэба даць пазітыўную альтэрнатыву. Ім трэба намаляваць гэты вобраз будучыні. Вялікая перавага наша ў тым, што ў Лукашэнкі пазітыўнай будучыні няма. Все, што можна маляваць, гэта статус-кво, гэта захаванне той сітуацыі, якая ёсць, магчыма, нават большае закручванне гаек, магчыма, нават эканамічная стагнацыя. Мы можам жа прапанаваць нейкія рэформы эканамічныя, інтэграцыю з суседнімі дзяржавамі, не толькі на ўсход, але і на захад. Мы ж можам прапанаваць візавыя палёгкі, інвестыцыйныя пляны. І мы, безумоўна, над гэтым працуем. Але казаць, напрыклад, пра канкрэтныя змены, што у нас там будзе парламенцка-прэзідэнцкая рэспубліка, ці будзе там прыватызацыя, в якой форме адбывацца, лепш не рабіць гэта цяпер. Таму што гэта тыя пытанні, якія дзеляць грамадства, я зноў скажу. Што мы можам абмалёваць толькі тую будучыню, вакол якой ёсць кансэнсус. Кансэнсус ёсць вакол таго, што Беларусь павінна быць дэмакратычнай, што органы ўлады павінны выбірацца, пра тое, што права на ўласнасць павінна забяспечвацца, як і правы чалавека, і мы павінны казаць пра такія базавыя рэчы, базавыя каштоўнасці. А ўжо дэталі, менавіта якая палітыка будзе выбраная, які эканамічны курс, якія эканамічныя рэформы будуць праведзеныя, все-таки гэта павінна быць за новым парламентам. Безумоўна, для з пункту гледжання палітыка, ўжо палітык, ужо нікуды ад гэтага не дзенешся, Святланы Ціханаўскай, гэта такая пазіцыя правільная. Мы гэта пабачылі на прыкладзе таго ж самага Зеленскага, які да апошняга моманту не казаў нічога канкрэтнага. Але для цябе, як для дарадцы па міжнародных пытаннях, ўсё ж такі гэта можа такая пазіцыя ці адсутнасць пазіцыі па пэўных пытаннях можа мець складанасці ў працы. Я маю, напрыклад, украінскае пытанне. Што з гэтым рабіць? Ці яно пакуль што таксама такое, што можна адкласці на потым? Украінскае пытанне сапраўды складанае. Я думаю, што ёсць кансэнсус сярод беларусаў, тое, што украінцы нам асабліва блізкі народ. Беларусы былі на Майдане, беларусы падтрымлівалі Украіну ва ўсіх крытычных момантах, сітуацыях. Зараз украінцы вельмі актыўна падтрымліваюць Беларусь.
Але з іншага боку мы таксама падкрэсліваем, што цяперашняя беларуская рэвалюцыя она адрозніваецца ад таго, што адбывалася ва ўкраіне і сваім характарам, сваёй прыродай, складам удзельнікаў. У прынцыпе, і Беларусь і Украіна вельмі маюць розную структуру грамадства, што таксама адбіваецца на тым, якой форме адбываюцца гэтыя пратэсты і гэтая рэвалюцыя. Мы спрабуем кантактаваць з украінскім урадам, але ясна, што для іх вельмі важнае не толькі пытанне дэмакратыі ў Беларусі, для іх важна пытанне бяспекі. І яны глядзяць на вось гэтыя падзеі ў Беларусі менавіта праз прызму бяспекі для Украіны, тому што Украіна знаходзіцца ў стане вайны. І таму яны не маюць такой канкрэтнай пазіцыі, выразнай пазіцыі, як маюць заходнія дзяржавы, што да нашай рэвалюцыі, нашых пратэстаў. Яны кажуць, так, мы вас падтрымліваем, сімпатызуем, але вось тут мы ўсё-такі працягваем супрацоўнічаць, санкцыі мы накладваць не будзем. І вельмі важна, каб ўсё-такі на паўночнай мяжы, неважна, хто будзе Лукашенко ці новы ўрад, каб ўсё-такі ў іх там была бяспека. Іх можна зразумець з іхняй цяперашняй пазіцыі, але я ўпэўнены, як толькі Лукашенко падзе, мы з украінцамі знойдзем вельмі хутка супольную мову. Нягледзячы на тое, што пераважная большасць беларусаў даволі прыязна ставіцца да асобы Святланы Ціханаўскай, ужо па апошнім часам пачалі з'яўляцца даволі крытычныя заўвагі да працы офіса Ціханаўскай. Адно з іх датычна, тут шмат у Фейсбуку абмяркоўваюць таго, што вот там пазаселі па-за межамі і тут нам раіць, а нам тут цяжка, вот што яны. Але ёсць і такое, на мінулым тыдні мы размаўлялі з філосафам Уладзімірам Мацкевічам. Я не ведаю, ці глядзеў ты гэтую нашу размову ці не, але асноўную прэтэнзію да працы офіса ў яго ў тым, што, маўляў, офіс зараз павінен працаваць найперш над тым, каб Святлана Ціханаўская вярнулася ў Беларусь. Вот арганізоўваць вот гэты маршрут, каб разам з прадстаўнікамі АБСЕ, міжнародных структур яна села ў машыну і паехала ў Беларусь, а тут з гэтага боку на мяжы ўжо стаялі мільёны беларусаў, чакалі. Вот, што скажаш у адказ на такую прэтэнзію? Я не думаю, што это прэтэнзія, гэта прапанова, і у Уладзіміра Мацкевіча шмат карысных ідэяў і думак. Адзінае, што вяртанне гэта не самамэта. Самамэта гэта ўсё-такі правядзенне гэтых перамоваў. І як толькі гэтыя перамовы пачнуцца, безумоўна, яны не могуць адбывацца без Святланы Ціханаўскай, без Паўла Латушкі, без каардынацыйнай рады. І тады павінна быць арганізаванае бяспечнае вяртанне яе ў Беларусь. Вяртацца цяпер, сёння, заўтра, там, праз месяц, калі няма канкрэтнай мэты задачы, хіба што там змабілізаваць людзей там на чарговы марш. Яно не мэтазгодна. Всё павінна мець сваю мэту, і таксама трэба пралічваць рызыкі. Безумоўна, калі яшчэ і Святлана Ціханаўская трапіць за краты, і Павел Латушка, я не ўпэўнены, наколькі гэта дапаможа нашай рэвалюцыі. Так, з Вільні, з Варшавы можна зрабіць няшмат, але, прынамсі, можна быць голасам, можна падтрымліваць, можна дапамагаць тым, хто ў Беларусі. З турмы зрабіць можна нашмат менш. Ну, згодны, я таксама гэта выказваў спадару Уладзіміру, пераканаць яго ў пэўных пытаннях даволі складана. Тым не менш, яшчэ адзін момант, хацеў бы тваё меркаванне. Зараз разглядаюцца у еўрапейскіх, у судах розных краінаў ось пытанні, скажем так, таго, як дзейнічае беларуская ўлада вось па ўсіх гэтых фактах збіцця і гэтак далей. Якая судовая перспектыва у гэтых разглядаў? Я маю на ўвазе, прымуць нават рашэнне нейкае такое непажаданае для афіцыйнага Мінска, гэтыя замежныя суды. І што? Трэба стварыць прэцэдэнт. Калі будзе першы прэцэдэнт, першы прысуд, і калі вінаватага ў збіцці Максіма Харошына, напрыклад, прыцягнуць да адказнасці, адпаведна аб'явяць у вышук, магчыма, міжнародны вышук, зноў жа, гэта будзе граць папераджальную ролю. Іншыя будуць 2 разы думаць, ці варта ім гэта рабіць. Таму што тут не толькі пра візавыя абмежаванні, тут пра міжнародны вышук, з чым потым ты будзеш сутыкацца ўсё жыццё, а выйсці з гэтага вышуку вельмі складана.
Просто такіх кейсаў павінен быць не адзін, павінны быць дзясяткі па ўсёй Еўропе, па ўсім свеце. Тады гэта будзе мець сэнс, будзе мець уплыў. Вельмі добра, што амерыканцы прынялі санкцыі супраць не толькі канкрэтных людзей, але супраць ГУВД, супраць ОМОНа, супраць КГБ Альфа. Такім чынам усе супрацоўнікі гэтых ведомстваў, якія супрацоўнічалі ці супрацоўнічаюць цяпер, яны таксама прыцягваюцца да адказнасці. Яны таксама могуць трапіць і ў вышук, і пад візавыя абмежаванні, і пад фінансавыя абмежаванні. Чым больш такіх будзе кейсаў, тым у людзей, якія ў Беларусі пакутуюць, будзе разуменне, што законнасць і справядлівасць узнаўляецца, а для тых, хто ажыццяўляе гэтыя злачынствы, у іх будзе стымул гэтага не рабіць. Самае важнае вярнуць законнасць, спыніць гвалт і не дапусціць беспакаранасці. Ну да, будем спадзявацца, што это ўсё атрымаецца. Амерыканскія санкцыі. Ты казаў пра тое, што яны нават часам больш дзейныя, чым еўрапейскія. Насамрэч так, вот можна чакаць, што зараз пасля таго, як Трамп падпісаў гэты акт аб дэмакратыі, што ёсць магчымасць уводзіць яшчэ больш шырокія санкцыі, гэта да нечага прымусіць задумацца Лукашэнку? Можа быць, але зноў жа ўсё працуе ў камбінацыі. Ніводзін метад сам па сабе не вырашае праблемы. Мы ствараем шмат пунктаў ціску на рэжым, на ягоных памагатых, на саўдзельнікаў. І санкцыі амерыканскія, санкцыі еўрапейскія, кейсы па крымінальнай юрысдыкцыі, плюс унутраны ціск, пратэсты, скаргі, праца з праваабаронцамі – гэта ўсё розныя пункты ціску. Амерыканскія санкцыі цяпер будуць уводзіцца хутчэй, таму што акт дэмакратыі прадугледжвае ввядзенне гэтых санкцыяў, накладанне гэтых санкцыяў не толькі на асобы, але і на арганізацыі, і гэта можа быць зроблена цягам некалькіх дзён, тыдняў. І гэтыя санкцыі, як яны працуюць? Санкцыі накладваюцца не толькі на саму арганізацыю, але і на тых, хто супрацоўнічае з гэтай арганізацыяй. Адпаведна, гэта поўная ізаляцыя. Гэта, ведаеце, як вот у арміі, у дзедаўшчыне, так, караюць. Сядзяць за стол, і з табой забаронена ўсім сядзець. Вось так жа працуюць гэтыя санкцыі, так, што ты проста ізалюйся, і так, можа быць, у цябе няма гандлю з амерыканцамі, можа быць, у цябе няма тавараабароту, але ўсе тыя, хто з табой раней звычайна камунікавалі, яны ад цябе шарахаюцца. І ў гэтым ёсць магутны эфект. І гэтыя арганізацыі будуць маліцца, каб не трапіць пад гэтыя санкцыі. Асабліва людзі, чыноўнікі, суддзі, сілавікі, бізнэсоўцы, якія працягваюць заставацца ў сістэме. Менавіта таму такая вялікая лябійская кампанія праводзіцца, каб, не дай Божа, не трапіць пад гэтыя санкцыі. Менавіта таму яны спрабуюць перакідваць актывы пад нейкія фіктыўныя, часовыя фірмы ці установы. Але зноў жа, гэта не панацэя. Это важны дапаможны інструмент стрымлівання, але нашмат важнейшае, гэта прыпыніць любыя праграмы фінансавання і крэдытавання рэжыму і банкаўскай сферы. Тое, што мы яшчэ не спынілі, гэта каб заходнія банкі не фінансавалі беларускія банкі, не пазычалі гатоўку. Вось калі мы даб'емся гэтага, тады будзе нашмат прасцей ціснуць на рэжым. Рыхтуюцца вот і новыя, можа быць, амерыканскія санкцыі і чацвёрты пакет санкцый ад Еўрасаюза. Ты ўзгадаў пра лабісцкія вось гэтыя рухі, пра тое мы ведаем, як змаглі асобныя там прадстаўнікі бізнесу там ці кампаніі увільнуць ад таго, каб быць уключаныя ў трэці пакет санкцый. Ёсць прэтэнзіі там да таго, каго ўключылі, прадпрыемствы маюцца на ўвазе, каго не ўключылі. Той жа МЗКЦ, маўляў, па дзіўнай прычыне ўключылі ў пакет санкцый, і розныя канспіралагічныя версіі, чаму гэта зрабілі і каму гэта на карысць. Ці магчыма ўсё ж такі, што нейкія лабісцкія спробы дапамогуць унікнуць санкцый надалей такім вельмі адказным асобам арганізацыям? Безумоўна, ёсць. Мы не застрахуемся, таму што так пабудаваная заходняя палітыка, што ёсць розныя палітычныя інтарэсы і ёсць розныя групы, лябісцкія групы, якія дапамагаюць гэтыя інтарэсы адстойваць.
І беларускія алігархі, чыноўнікі, у тым ліку злачынцы, у тым ліку асобы і лукашэнкаўскі ўрад, яны навучыліся злоўжываць гэтымі інструментамі заходніх дэмакратыяў і выкарыстоўваць іх у сваю абарону. Менавіта таму яны, напрыклад, падаюць у суды. Зараз, напрыклад, нас чакае вельмі шмат судоў ад тых асобаў, якія былі ўнесеныя ў санкцыйныя спіскі, за тое, што яны ўнесеныя былі незаконна. І для еўрапейцаў таксама гэта галаўны боль. Яны думаюць, божачкі, унесці гэтага чалавека ў спіс ці не, калі ён потым будзе падаваць на нас у суд. І яны вельмі часта вырашаюць не ўносіць, каб пазбегнуць магчымых наступстваў. І трэба быць да гэтага гатовымі. Трэба ведаць, што такая праца вядзецца, што такая рызыка ёсць. Але трэба настойваць на сваім, збіраць доказы. Калі мы гаворым, напрыклад, пра катаванне, злачынствы супраць чалавечнасці, нам, напрыклад, вельмі часта не хапае доказаў. Доказаў збіцця, доказаў нанесення цялесных пашкоджанняў, доказаў гвалту фізічнага ці маральнага, які адбываліся ў жніўні. І менавіта з-за гэтага многія з асобаў вінаватых, ідэнтыфікаваных, не трапляюць у санкцыйныя спіскі. Таму тут я звяртаюся да ўсіх беларусаў, якія церпяць ад рэжыму, пазнаёміцца з інструкцыямі на праваабарончых сайтах, як здымаць пабоі, як збіраць сведчанні, абавязкова запісаць свае паказанні у адпаведнасці з міжнароднымі стандартамі і інструкцыямі. Толькі такім чынам мы зможам узнавіць законнасць і не дапусціць без пакаранасці. Дзякуй вялікі. Ну, вось такое падвядзенне вынікаў працы офіса Ціханаўскай і увогуле жыцця ў Беларусі, беларускага грамадства ад дарадцы Святланы Ціханаўскай па міжнародных пытаннях Франака Вячоркі. Дзякуй вялікі, Франак. Зміцер Лукашук працаваў для вас. Гэта быў сумесны праект Еўрарадыё і Е-прамовы.